Калі вы з намі, значыць, імкненне даведаў гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына размаўляем па-беларуску, якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння ў нас гуляюць школьныя каманды. Ды такія прыгожыя. Давайце знаёміцца. Іван, вам слова. Назва нашай каманды музыкі. Хлопцы, вы граеце на музычных інструментах? Так. На якіх, Іван, раскажыце? На жалейках, керамічных флейтах і на акарыне. Ой, пакажыце, калі ласка, жалейкі. Я бачу нейкія прадметы. Вось гэта цудоўныя жалейкі. А керамічныя флейты? Вось. А акарына? Ну, гэта я чула, што гэта італьянскі музычны інструмент. Аказваецца, і беларусы на ім граюць. Цудоўна. Іван, хто з вамі сёння? З намі сёння В'ячаслаў, Уладзіслаў і я. І вы. Ну, вельмі добра, хлопцы, я яшчэ папрашу, колькі гукаў на гэтых цудоўных музычных інструментах. Гэй, жалейка, заіграй! Музыканцікаў збірай! Дзякуй, хлопцы. Ну што ж, дзяўчаткі, Анастасія, вам слова. Наша каманда называецца «Святы Пакроў». Цудоўная назва. Скажыце, Настя, хто з вамі сёння? Анастасія і Крыстіна. Настя, а якія класы вы прадстаўляеце? 5 і 8. Дзяўчаткі, ну калі хлопцы музыкі, то вы пэўна спявачкі ў сваёй камандзе. І я разумею, што вы гэта адзін творчы калектыў. Да. Як ён, Настя, называецца? Этнашкола «Традыцыя». Цудоўна. Падабаецца вам займацца ў этнашколе «Традыцыя»? Да, так. Падабаецца. Я б вельмі хацела, каб вам і гуляць па-беларуску таксама спадабалася. Шаноўныя ўдзельнікі, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Прывітанне шаноўным гульцам у нашай студыі. Вітаю і вас, паважаныя тэлегледачы, усіх, хто зноў і зноў у добрым настроі далучаецца да нашай перадачы. Удзельнікам тэлевіктарыны зычу трапных адказаў, паасобку і ўсім разам. Перадачы поспеху ўдачы. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Шчыра дзякуем вам, паважаны Святаслаў, і пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» каманды адказваюць на пытанне «Ці праўда што?». Варыянты адказу – так ці не. Гэта своеасаблівая размінка, якая дапаможа кожнаму хутка ўключыцца ў гульню. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал і атрымаеце ва ўзнагароду 2 балы. Няправільны адказ будзе пазначаны інакш і балаў не прынясе. Адказы каманды шукаюць па чарзе. Ну, а пачынае тая тройка, якая дасць адказ на вясёлае пытанне. З чаго пачынаецца і чым заканчваецца Нёман? І першай была Настя. Настя, дык з чаго пачынаецца і чым заканчваецца Нёман? З берага. З берага? Ну так, гэта праўда. Аднак Іван, вось ён зразумеў, што гэта не простае пытанне, а вясёлае. Іван. Пачынаецца з літры Н і заканчваецца на літру Н. Вось які адказ. Дзяўчаткі, нічога страшнага, не губляйцеся. Проста хлопцы пачынаюць, як і павінна быць. Шаноўная каманда музыкі, вам першае заданне. Ці праўда, што на экране коўдра? Я бачу, што ўжо вы вырашылі, коўдра гэта ці не. Так ці не? Так, гэта коўдра. Малайчына, Іван, падтрымайце дзяўчаткі яго. Цудоўна. Дзяўчаткі, пытанне вам. Ці праўда, што лічэбнік 4 парадкавы? Я бачу, Настя, вам самой трэба прымаць рашэнне. Так ці не? Так. На жаль,
Гэта колькасны лічэбнік 4. Вы памыліліся. Ну нічога страшнага. Хлопцы, вам заданне. Ці праўда, што ў слове бясхмар'е замест пропуску пішацца раздзяляльны мяккі знак? Мы ж объясняли там другое всё. Ну што, Іван, вам падказалі вашы сябры пяцікласнікі? Так ці не? Раздзяляльны мяккі знак? Не. І гэта правільны адказ. А чаму не? Што замест пропуску пішацца? Пасля «р» пішацца апостроф. Малайчынка і ўся каманда музыкі малайцы. Дзяўчаткі, вам заданне. Ці праўда, што на экране зэдлік? Праўда, да? Настя, калі ласка. Праўда. І гэта правільны адказ. Малайцы. Хлопцы, а дзе вашы аплодысменты? Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 4 і 2. Робім крок да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны удзельнікі будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Гулец адной каманды будзе супрацьстаяць гульцу другой. Кожны правільны адказ – 2 балы. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца, калі я не памыляюся, пяцікласнікі Вячаслаў і Настя. Пяцікласнікі? Да. Цудоўна. Руку на кнопку. Каждый із нас любит сваю малую родзіну. Настя была першая. Кожны з нас любіць сваю малую радзіму. Малайчынка, Настя, вы маеце рацыю. Вячаслаў, ну не паспеў, а можа, спецыяльна даў першы адказаць дзяўчынцы. Так і было, праўда? Настя і Іван, ваша чарга перакладаць сказ. Руку на кнопку. Много ли у вас друзей-единомышленников? Иван был первым. Шмат ли у вас сябраў-однодумцев? На жаль, Иван, есть маленькие недокладности. А вось Настя, махчыма, памятая, з якой частицы пытальной починается кожное пытание белорусское. Калі ласка. Ці шмат у вас сябраў-единомышленников? Нет. Настачка, і вы памыліліся, і наш эксперт падказвае, што мы не будзем налічваць балы ні адной, ні другой камандзе, нічога страшнага. Аднак давайце ўсё ж такі правільна перакладзём гэты сказ. Ці шмат у вас сяброў-аднадумцаў? Вось цяпер вы гэта ведаеце. Крысціна, Уладзіслаў, ваша чарга. Я не мог бы долго находиться на чужбине. Першым был Уладзіслаў. И он спокойно глядит на сказ и перекладая на белорусскую мову. Я не мог бы долго находиться на чужине. Гэта правильный отказ. Малайчына, Уладзіслаў. Дзяўчаты хочуць падтрымаць. Дзякую. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, гуляеце добра, усё ведаеце. Правда, для вас сёння і пытанні не такія ўжо і складаныя. А калі побач у адной камандзе, да яшчэ сябры-аднадумцы, тады і горы можна зрушыць. Так трымаць. Жадаю трапных адказаў у наступных конкурсах. Як заўсёды, дзякуем вам, паважаны Святаслаў, за карысную інфармацыю. І падводзім вынік гульні ў пераклад. 6-4. На карысць каманды музыкі. Ну, а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні – растлумачыць сэнс беларускіх слоў з дапамогай падказак, якія мы падрыхтавалі. Гульцы выбіраюць з 3 варыянтаў правільны і залічваюць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманда памылілася, свой варыянт адказу даюць сапернікі і на падборы зарабляюць 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль каманда дзяўчатак «Святы пакроў». Нічога страшнага, дзяўчаткі, мы абавязкова гэтых хуткіх хлопцаў дагонім. Слова для вас такое. Назоўнік «цурок». Які сэнс ён мае?
Цурок – гэта зацукраваны, звычайна цытрусавы плод. Гэта скрыначка для захоўвання дробных рэчаў. Невялікі струменчык вады або вадкасці. Трэба прымаць рашэнне. Насця, вы можаце нам сказаць, хто будзе прапаноўваць адказ? Адказваць будзе Крысціна. Мы лічым, што цурок – невялікі струменчык вады ў вадкасці. Ой, дзяўчаткі, дык вы малайчынкі, вядома, правільны адказ. Хлопцы, вам наступнае слова – гамэрня. Гамэрня – гэта металаапрацоўчая майстэрня. Ручны гімнастычны снарад у выглядзе шароў. Лодка з навесам, каюты для пасажыраў. Іван, трэба прымаць рашэнне, і хто ў вас будзе адказваць? Адказваць буду я. Вы паспрабуйце, ну калі ласка. Мы лічым, што гамэрня – гэта металаапрацоўчая майстэрня. І гэта правільны адказ, малайцы, дзяўчаткі, падтрымліваюць, добра. Дзяўчаты, вам слова такое. Шыбер. Што гэта? Шыбер – гэта засланка ў дымаходах, заводскіх пячэй, газаправодах. Хімічны элемент, які ўваходзіць у састаў большасці горных парод. Усходні – фруктовы прахаладжальны напітак. Для дзяўчатак, вядома, гэта цяжкаватае слова. Ну, што рабіць? Насця, хто будзе адказваць? Я адказваць буду. Калі ласка. Шыбер – гэта засланка. І гэта правільны адказ. Дзяўчаткі, выдатніцы. Хлопцы, вам слова ганталь. Ганталь – гэта рулявое кола, паваротам якога кіруюць судна. Цвік, якім прыбіваюць дахавы матэрыял у выглядзе дошчачак. Пакрывала, якім захутваюцца жанчыны-мусульманкі. Іван, я разумею, вам бы яшчэ секунд 30 на роздум, аднак трэба даваць адказ. Адкажыць Вячаславу. Мы лічым, гантэль – гэта пакрывала, якім захутваюцца жанчыны-мусульманкі. На жаль, памыліліся. І вось цяпер дзяўчаты могуць падхапіць 2 балы на падборы. Мы лічым, што ганталь – гэта цвік. Адкуль ведаюць гэта дзяўчаткі? Малайцы! Цудоўна! Саладзільня. І зноў слова для вас, дзяўчаткі. Саладзільня – гэта прадпрыемства, дзе вытопліваюць сала. Памяшканне, дзе прарошчваюць зерне на солад. Абсталяванае месца, дзе лечацца сонечнымі прамянямі. У дзяўчат больш часу няма і трэба выслухоўваць адказ. Насця, хто паспрабуе? Я. Мы лічым, што саладзільня – гэта памяшканне, дзе прарошчваюць зерне на солад. Правільны адказ. Вы самі чуеце. Малайцы. Ахвотна хлопцы падтрымліваюць, добра. Апошняе слова. Ну, мне здаецца, для музыкаў яно вельмі лёгка. Можа, я і памыляюся. Валторна. Што гэта? Валторна – гэта медны, духавы, музычны інструмент. Металічнае прыстасаванне для разлівання вадкасцей. Збег галосных на стыку 2 слоў. Ну што, Іван, што надумалі і хто будзе адказваць? Адказваць будзе Владзіслава. Калі ласка. Мы лічым, што гэта медны духавы музычны інструмент. Ну вядома, хлопцы, можа хто з вас на валторні іграе? Не. Не. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны. Размаўляем па-беларуску. Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды музыкі 12 ачкоў. Каманда «Святы Пакроў» выйшла ў лідары, у яе 15 балаў. Ходзім да наступнага этапу. Ужываем.
Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Іван, гэта ваша каманда, каманда музыкі. Вы зараз убачыце 6 канвертаў. І падумайце разам з хлопцамі, які канверт выбраць. Мы лічым, берам трэці. Трэці канверт. Калі ласка, адкрыйце нам, што ж у гэтым трэцім канверце. Мянціць языком. Мянціць языком. Знаёмы выраз? Ну, так. Знаёмы. Запомніце яго. Дзяўчаткі, у вас толькі 5 канвертаў. Любы акрамя трэцяга, які бераце. Мы выбираем першы. Першы канверт. Перайсці дарогу. Перайсці дарогу. Знаёмы выраз? Да. Так. У каманды музыкі мянціць языком, у каманды святы пакроў перайсці дарогу. Капітаны, запішыце вашы фразеалагізмы і паслухайце, што вам трэба зрабіць. Вам трэба выканаць 3 заданні. Растлумачыць сэнс гэтага выразу. Гэта першае заданне. Другое – скласці сказ з гэтым выразам. І трэцяе заданне – падабраць сінонімы з беларускай мовы або адпаведнікі з рускай. Гэта значыць выразы з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Зразумелі? Працуйце! Я бачу, што мае каманды падрыхтаваліся, і першым будзе адказваць Вячаслаў. Вячаслаў, які выраз быў у каманды музыкі і што ён абазначае? У нас быў выраз мянціць языком. Ён абазначае шмат гаварыць пустога. Малайчынка, вось такія веды дэманструюць вучні 5 класа. Цудоўна, 3 балы ў скарбонку музыкаў паклаў. Малайчына. Іван, калі ласка, сказ. Шмат хто мянціць языком, а на справе нічога не могуць. Цудоўны сказ. Іван, скажыце, якая адзнака ў вас па беларускай мове? 7. Ну, я думаю, што можна і больш высокую адзнаку вам атрымліваць. Давайте паслухаем Уладзіслава, што ён нам скажа. Які выраз вы падабралі, Уладзіслав? Мянціць языком. Сінонім з рускай мовы такі. Малоць языком. Малоць языком. Малайцы, хлопцы, выдатны адказ. Беларусы скажуць яшчэ. Гарадзіць плот, плесці кашалі, паласкаць косці. А расіяне... Яны гавораць так – чесаць язык, перебіраць костачкі. Дзякую вам вялікі. 9 балаў у сваю скарбонку паклала цудоўная каманда музыкі. Малайцы! Давайте, дзяўчатак, слухаць каманду «Святы пакроў». Настя, пачынай! У нас быў выраз перайсці дарогу. Ён абазначае перашкодзіць каму-небудзь. Перашкодзіць каму-небудзь. Цудоўна, Настя, гэта правільны адказ. А сказ вы склалі, Настя, капітан? Да. Если б ён не перайшоў мне дарогу, я бы атрымала 10. Сказ залічаны, яшчэ 3 балы. Крысціначка, калі ласка. Падставіў падножку. Падставіць падножку. Менавіта такі выраз падабралі дзяўчаты. І гэта правільны адказ. Цудоўна. Беларусы скажуць яшчэ сапсаваць абедню ці заступіць дарогу. А рускі выраз ставіць палкі калёса. В калёса, падказвае Іван. Малайчына, ён вельмі добра разбіраецца ў фразеалагізмах. Мне гэта спадабалася. Дзякуй вялікі камандам, і пакуль рэдактары падлічваюць агульныя балы, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі. Шаноўныя гульцы, вам сёння трапіліся вельмі розныя выразы.
Адзін дуже такі сур'ёзны перайсці дарогу, а другі мянціць языком, болей праставаты, нават з адценнем грубаватасці. Затое надзвычай пашыраны ў маўленні, да яшчэ і два значэнні мае. Першае – пустасловіць, а другое – абгаворваць каго-небудзь. І вы добра справіліся. Важна, што з вас ніхто нікому не збіраецца пераходзіць дарогу, а перамогу атрымае мацнейшы. А я не стану болей мянціць языком, а толькі пажадаю поспеху ў апошнім конкурсе. Дзякуем нашаму эксперту. На рахунку каманд 21 і 24 балы. Ну, а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што пакуль набрала меншую колькасць балаў. Хлопцы, ну гэта пакуль вы, аднак апошні конкурс усё вырашае. Для вас музычнае заданне. Увага на экран, вам трэба працягнуць радок. Ой, рэчанька, рэчанька. Чаму ж ты не поўная? Люлі, люлі, люлі. Ой, чаму ж ты не поўная? А, чаму ж ты не поўная? Ці могуць выхаванцы этнашколы традыцыя працягнуць радок? Так. Калі ласка, чаму ж ты не поўная? З беражком не роўная. І гэта правільны адказ. Малайцы! Вядома, гэта беларуская народная песня, якую выконваў ансамбль «Беларускія песняры». Песня называлася «Рэчанька». Малайцы! Дзяўчаткі, вам заданне. Увага на экран. Я бачу па вашых вачах, што вы ведаеце правільны адказ. Насця, хто працягне радок? Крысціна. Дзе першы раз пазнала шчасце? Слязу недолі праліла. І гэта правільны адказ. Малайчынка! Песня «Люблю наш край». Музыка Міколы Равенскага, а словы Канстанцыі Буйло. Ну а цяпер паэтычнае заданне. Хлопцам спачатку. Паміж пустак балот беларускай зямлі, на ўзбярэжжы ракі шумнацечнай, дрэмле памятка дзён, што ў нябыт уцяклі. Здзірванелы курган векавечны. Цудоўна, Іван! Здзірванелы курган векавечны. Паэма «Курган». А вось хто яе напісаў? Вячаслаў, цягні руку. Вячаслаў, калі ласка, хто ж напісаў гэтую паэму «Курган»? Янка Купала. І гэта правільны адказ, цудоўны адказ, хлопцы, малайцы. Дзяўчаткі, вам заданне. Мова, родная мова, у марах, у песнях, у снах мае ў ёй кожнае слова свой колер, смак і пах. І смак, і пах. Выдатна! А вось цяпер заданне больш складанае. Я вам скажу, што гэты верш называецца «Мова», аднак вам трэба згадаць аўтара радкоў. Калі ласка, думайце. Дзяўчаты, я разумею ваша хваляванне, аднак трэба даваць адказ. Паспрабуеце, хто напісаў гэтыя радкі? Максім Богданович. Не Максім Богданович. Давайте спытаем у Івана, узнаўцы беларускай літаратуры, беларускіх песень, беларускіх вершаў. Ведае каманда музыкі, хто аўтар гэтых радкоў? Не ведаеце, не будзеце рызыкаваць. Я падкажу. Анатоль Грачанікаў напісаў гэтыя вядомыя радкі. Вось цяпер схапілася за галаву Крысціна. Пэўна ведала. Дарэчы, зямляк усіх гамяльчан. Анатоль Грачанікаў. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння
У гульні по-білоруску нічия. Команда музики і команда «Святий Покров» назапасила по 30 балів. Молодці! Хай у вас, поважаные удельники, частей узникае жаданне думать и говорить по-беларуску. Но каб тыя хвіліны, что мы провели у студии разом, запомнились вам надолго, у подарунок книги беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вамі была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце і спявайце па-беларуску самі і разам з намі. Вас вітала школа нумар 30! Дабрачэсная маці! Thank you.